Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Вось і распачалося доўгачаканае лета. Час сонечнага надвор'я, адпачынку і прыемных сустрэч. Я упэўнена, што надзейнымі спадарожнікамі ў гэты перыяд для вас будуць любімыя праграмы Міністэрства дзяцінства і, безумоўна, кнігі. Пра іх сёння і пагаварым. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Мікола. Вітаю! Міра. Привет, Таня. І Ліза. Добрый вечер. Міністры, рада вас вітаць на нашым сённяшнім пасяджэнні і давайце з вами прадставімся, хто які міністр сёння. Я міністр незвычайнай кнігі. Я міністр выразнага чытання. А я міністр друкаванага слова. Вельмі добра, дарагія сябры, сёння гутарка пойдзе пра кнігу, і я заўважыла, што вы таксама сёння прыйшлі на пасяджэнне з кнігамі. Я прыйшла з кнігамі Міхася Лынькова «Васількі». Там гаворыцца пра тое, як хлопчык жыў у годы вайны і адпомсціў ворагу за сваю сям'ю. Мне вельмі спадабаецца вершы і байкі Валянціна Лукшы. Адзін з іх я вывучыў на памяць. Ну, я мяркую, што мы яшчэ пачуем, што Мікола вывучыў на памяць. Гэта будзе такі невялічкі сюрпрыз для нашых гледачоў. Зараз перадаем слова Міры. Калі ласка, Міра, што ў цябе? А мне вельмі спадабалася апавяданне Івана Муравейка «На вайне не такое бывала» і яго асаблівая частка «Подзвіг кота Марціна». У гэтай часткі гаворыцца пра то, як кот Марцін вельмі дапамог салдатам адведаць інфармацыю, дзе страляюць фашысту. Сябры, дарэчы, як вы думаеце, дзе кніг больш за ўсё захоўваецца? У бібліятэцы! Правільна. І зараз я вам хачу прадставіць ганаровага госця нашай сённяшняй праграмы. Гэта загадчык юнацкага аддзела Брэсцкай абласной бібліятэкі імя Горкага Кавалеўская Людміла Віктараўна. Сустракайце. Прывітанне. Прывітанне. Вельмі рада, што на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства дзеці прыйшлі з кнігамі і расказваюць пра свае любімыя кнігі. І калі мне хто-небудзь з дарослых скажа, што дзеці зараз не чытаюць, то я буду спрачацца, бо я кожны дзень бачу дзяцей, якія чытаюць вельмі многа. Я ведаю, што кнігі раней не друкаваліся, як зараз. Іх перапісвалі ад рукі. Людзей, якія перапісвалі кнігі і стараліся, каб мы вучыліся і чыталі, называлі перапісчыкамі і асветнікамі. Напрыклад, Ефрасінія Полацкая. Ефрасінія Полацкая нарадзілася і жыла ў Полацку. Яна выбрала свой лёс, каб служыць Богу і людзям. Яна жыла ў Сафійскім сабору, чытала і перапісвала кнігі. Потым іх прадавалі. Грошы, якія зараблялі ад продажу кніг, раздавалі бедным людзям. А я ведаю пра Кірыла Тураўскага. Калі ён вырас, то зачыніўся ў вялізнай башні, дзе перапісваў, перакладаў кнігі. Яшчэ ён пісаў малітвы і маліўся за людзей. Людзі прыносілі яму ваду ды хлеб. Раней кнігі былі каменныя, а яшчэ іх пісалі на кары бярозы. На кары бярозы, і на камянях, і на гліняных таблічках, на чым толькі не пісалі кнігі. Але гэта ўсё было цяжка. І нашы старажытныя продкі, так, яны прыдумалі больш лягчэйшы матэрыял, гэта быў папірус. І так чыталі вось такія світкі. Яны маглі быць з папірусу, з пергаменту. І вось так вось складваліся ў гліняныя гаршкі. І вось гэтыя гліняныя гаршкі, мабыць, былі першымі бібліятэкамі. Будзем такімі старажытнымі майстрамі і зробім такую кнігу. Трэба такая паперка. Трымай, Міра. Яшчэ нам спатрэбіцца вось такая вяровачка, старажытны замок. Раскрыйце сакрэт. З картону зроблены замочак старадаўні. З вельмі такога цвёрдага, каб ён не раскрываўся. Вось так скруцілі. Каб ён быў больш падобны на старажытны, мы можам яшчэ з другога боку яго звярнуць. Вельмі добра. Вось наш аркушык картона і так зробім алоўкам. Гэты світак у нас старажытны, таму мы яго будзем рабіць старажытным. Бачыце, што робіцца? Адразу вось так. Зробім вузельчык і так вось павінна быць засунута вяровачка. У замочак трэба ўставіць гэтую вяровачку такім жа чынам,
як і у дзірачку паперы, але яе больш складана, бо картон цвёрды. А мы тым часам працягваем размову. Людмила Вікторовна, мы казалі пра тое, што кнігі старадаўнія выглядалі прыкладна вось такім чынам, як мы робім зараз, але ўрэшце рэшт надышоў той час, калі кніга пачала атрымліваць сучасны выгляд. Кожнаму чалавеку хацелася чытаць, таму свет прыйшоў да друкаванай кнігі. І вось друкаваная кніга, яна была больш даступная. Мы можам ганарыцца тым унёскам, які унесла Беларусь у гэты працэс. Можа, нашы міністры нам падкажуць, хто Пра адыграў каго? галоўную ролю у друкаванні першых кніг. Так, сапраўды. Францыск Скарына нарадзіўся і жыў у Полацку. Калі ён быў падлеткам, ён уехаў за мяжу вучыцца ў італьянскім універсітэце. Калі ён вярнуўся на радзіму, ён пачаў перакладаць кнігі на беларускую мову. Францыск Скарына адзін з першых перакладчыкаў издаў Біблію на старажытнай беларускай мове. А я яшчэ ведаю, што першае імя Францыска Скарына – гэта Георгій, а толькі потым у каталіцкай цэркве яго назвалі Францыск. А яшчэ я ведаю, што першая праца Францыска Скарына – гэта доктар, а толькі потым ён стаў друкаром і пісьменнікам. Ну, напэўна, больш за ўсё кніг у бібліятэках. Папраўце, калі я што не так скажу, мне падаецца, што ў Беларусі самая вялікая бібліятэка, нацыянальная бібліятэка. І самая важная бібліятэка ў Беларусі – гэта навуковы цэнтр усёй нашай рэспублікі, і там знаходзяцца самыя важныя кнігі для ўсёй краіны. У гэтай бібліятэцы ёсць нават музей рэдкай кнігі. Ці былі вы там? Я была ў гэтым музеі. Спадабалася? Вельмі спадабалася. А мяне там не было. Не было, але ж яшчэ будзеш, так, Мікола? Ну, на самой справе гэта Алмаз ведаў, гэта тое, чым ганарыцца кожны беларус, гэта культурны код нашай дзяржавы. Я думаю, што мы павінны ганарыцца тым, што ў нас ёсць. Нам, жыхарам Брэсцкай вобласці, Брэста таксама ёсць чым ганарыцца і пра што расказаць. Дарагія міністры, ці ведаеце вы, што такое Брэсцкая Біблія? Брэсцкая Біблія была надрукавана ў 1563 годзе па загаду Нікалая Радзівіла Чорнага. І яе нам падарыў Александр Рыгорыевіч Лукашенко на тысячагоддзе горада Брэста. Ну так, сапраўды, гэта быў такі вельмі добры падарунак, выдатны падарунак. Дарэчы, я хачу звярнуць увагу нашых гледачоў. Амаль усё пасяджэнне вось перад намі выданне Бібліі, гэта факсімільнае выданне. Факсімільнае. У 1553 годзе на Брэшчыне была заснавана першая на беларускіх землях тыпаграфія. І ў гэтай друкарні Мікалай Радзівіл Чорны друкаваў кнігі. У тым ліку вось нашу Брэсцкую Біблію. Гэтая кніга вельмі цяжкая. Яна важыць каля 15 кілаграмаў. Падняць яе звычайнаму дзіцяці амаль што немагчыма. Факсімільнае выданне гэта азначае, што гэтая кніга выглядае роўна так, як яна выглядала амаль 500 гадоў таму. Дакладная копія. Дакладная копія. А з чаго зроблены гэці старонкі? Ну, гэта імітацыя той паперы, якая была ў 16 стагоддзі. Адрозненне ад музея, дзе вам гэтую кнігу атрымаць не дадуць. У Брэсцкай абласной бібліятэцы ўсе кнігі для тых, хто прыйшоў да нас з імі працаваць. Гэта золата. Золото? Конечно. Як вы думаеце, навошта такія зашчапкі былі на кнігах? Кніга не раскрывалася, і яе было удобней перавазіць? Так, перавазіць, захоўваць, а ёсць яшчэ такія жукавіны. Як вы думаеце, навошта яны? Каб гэта не папсавалася аб паверхню. Але яшчэ, каб кніга дыхала. Вось гэты зазор маленькі, ён дае магчымасць паветру праходзіць. І кніга будзе дыхаць і не будзе вільгасці. А вільгаць – гэта галоўная такая перашкода для кніг. А я яшчэ хачу звярнуць увагу на тое, што ў абласной бібліятэцы захоўваецца фрагмент і арыгінальнай Брэсцкай Бібліі, так? Канешне,
Тое, што Мікола казаў, арыгінал, які нам падарылі на тысячагоддзе Брэста, ён захоўваецца ў музеі. Музей гісторыі горада. А у Брэсцкай абласной бібліятэцы захоўваецца вельмі каштоўны фрагмент арыгінальнага выдання Брэсцкай бібліі 1563 года. Сёння мы з вами размаўляем пра кнігу, пра тое, што кніга бывае розная. Мы казалі, што кніга бывае, прыкладна такая, старадаўняя, бывае вельмі вялікая і вельмі важная такая кніга, як Брэсцкая біблія, але ж іншыя кніжкі бываюць. Свет не стаіць на месцы, і кнігі пераходзяць у новы фармат. З'явіліся электронныя кнігі. Іх таксама можна чытаць. Вось толькі старонкі не пагартаеш. Міра, ты якія Я ведаеш? ведаю, што ёсць аўдыокнігі, якія можна слухаць, калі займаешся любімай справай. А яшчэ мне мама распавядала, што ў яе дзяцінстве былі пласцінкі. Вы, напэўна, зараз будзеце вельмі здзіўленыя, але гэта таксама такі альбо бацька, альбо дзядуля сучаснай аўдыокнігі. Так, сапраўды тут можна пачытаць трошкі, але ж гэта яшчэ не ўсё. Была спецыяльная апаратура і вось так, з такімі пласцінкамі можна было слухаць любімыя казкі. А я ведаю, што ёсць кнігі для людзей, якія маюць праблемы са зрокам. Але яны таксама маюць магчымасць чытаць іх. Шрыфт Брайля. Людзі чытаюць яго з дапамогай пальцаў. Вось я захапіла з сабой такую кнігу. Гэта адна з 8 кніг рамана «Людзі на балоце». А як яе чытаць? Вось спалучэнне гэтых кропачак, якія ты пальчыкам будзеш чуць, гэта ёсць літары. Мы падрыхтавалі невялічкую выставу. Можа быць, зробіце такую маленькую прэзентацыю, якімі яшчэ бываюць кнігі. Так, вось ёсць такія інтэрактыўныя кнігі, якія могуць дзеткі не толькі пачытаць, а паглядзець, як выглядалі, напрыклад, акулы і марскія чудзішчы. Вось такая цікавая кніга. Калі мы яе адчынім, мы ўбачым птушак, жывёл, такімі, якія яны ёсць на самой справе. Вельмі папулярныя зараз кнігі – гэта графічныя раманы ці коміксы. І яны ў такой цікавай манеры падаюцца. А вось гэта ўжо кампакт-дыск у выглядзе пласцінкі. Яе таксама можна паслухаць. Вось такая прыгожая кніга з уклонам. Цікава, так? Яшчэ ў нас вельмі много кніг, таму запрашаю вас, прыходзьце да нас, калі ласка. Дзякую вам вялікі. А зараз надышоў час афіцыйнай часткі нашага пасяджэння. Паважаныя міністры, якія вынікі мы з вами зробім. Кніга наш сябр. Яна надзейны спадарожнік у краіне ведаў. Беларускія асветнікі і друкары пакінулі багатую спадчыну, каб навука была даступнай для кожнага. Кнігі бываюць розныя, іх вельмі многа на свеце. Але вы абавязкова знойдзеце сваю любімую. Уважліва азнаёмцеся. Міністры вялікія, малайцы, ўсё казалі правільна. Міністры, я таксама ухваляю вашае рашэнне пячаткай Міністэрства дзяцінства. Дзякуем вам за пасяджэнне. Наперадзе ж нас чакае чытанка. Будьце разам з намі. Дарагія сябры, чытанку прачытае наш міністр выразнага чытання Мікола. Итак, Валянцін Лукша, Барсук і Куніца. Барсук і куніца у норы ішлі на спакой. Ім трапіўся мяса кавалак на сцежцы вясной. «Знаходка моя!» – закрычаў тут барсук. «Не чапай!» «Моя!» – адказала куніца. «Ты ўжо выбачай!» Барсук аблізнуўся. «Я ўбачыў здабычу раней!» «Не! Я!» Наступала куніца смялей і смялей. Спрачацца маглі б яны так да сцюдзёнай расы. Таму за парадай рашылі пайсці да лісы. Лісіца паслухала уважліва іх. «Калі ласка, знаходку сваю падзяліце на роўныя часткі. Адну хай барсук забярэ,
а другую куница. Вось так рассудила сяброў недарэкаў лісіца. Куніцы кавалак ямчэйшы, пярэчыць барсук. Дык ты падраўняй, папрасіў ён рыжуху лісу. А зараз куніца крычыць, больше жа ў барсука. Ну што ж, падраўняю, лісіца ў адказ з-за пянька. Так ліска раўняла, ды ўсё не ўдавалася штосьці. Ляжаць на зямлі азалелыя белыя косці. Дорогие сябры, читайте любимые книги, читайте новые книги, читайте з асалодай і читайте выразна. На гэтым мы развітваемся з вами, сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!